Прывітанне! Гэта я першая павіталася. Вось яшчэ. Не ты, а я. Я першы. Давай зноў павітаемся, бо ў першы раз не атрымалася як след. Давай. Тры, чатыры. Гавары першы. Не, цяпер ты гавары. Добрай раніцы! А што, цудоўна атрымалася. Тады я аб'яўлю, што сёння падрыхтавала сюрпрызы. Толькі ты адразу не расказвай, якія гэта сюрпрызы. Скажу адно. Глядзіце «Дабраранак» вельмі уважліва. Ха, і зарадку рабіце вельмі старанна. Угу. Добрай раніцы, мае спартыўныя сябры. Сёння я і мае маленькія памочнікі вырашылі адправіцца ў Лапландыю, у казачную краіну, дзе жыве Дзед Мароз. А вы таксама хутчэй далучайцеся да нас. Лапландыя знаходзіцца вельмі далёка, да яе яшчэ трэба даехаць. І спачатку будзем дабірацца на цягніку. Ручкі каля сябе і паехалі. Чух, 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 чух. Вось так. Чух, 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 чух. Малайцы, яшчэ. Чух, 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 чух. Добра і чух, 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 чух. Апошнія разы. Добра, скончылі практыкаванне. А цяпер паскачам на аленях. Бярэмся за лейцы і паскакалі на месцы. Вось так. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Малайцы, яшчэ, яшчэ. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два. Вось так, вышэй. Раз, два, тры, чатыры. Апошні раз. Тры, чатыры. Выдатна, хлопчыкі і дзяўчынкі. У Лапландыі вельмі шмат снегу, таму зараз ставім ручкі на пояс, будзем высока падымаць каленкі і пераступаць праз снег. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Вышэй. І раз, два, тры, чатыры. Працягваем. Раз, два, тры, чатыры. Яшчэ і раз, два, тры, чатыры. Апошнія разы. Раз, два, тры, чатыры. Малайцы. У казачнай Лапландыі ёсць паўночнае ззянне. Давайте пакажам гэты цуд. Падымаем ручкі ўверх, вось так. І робім вось так. Малайцы, яшчэ раз. Уверх і пальчыкамі. Вось так, яшчэ раз. І раз, два, уверх, тры, чатыры. Яшчэ раз. І раз, два, тры, чатыры. Працягваем. І раз, два, тры, чатыры. Апошні два разы. Раз, два і тры, чатыры. Малайцы, скончылі практыкаванне. Сябры, вось мы і ў доміку Деда Мароза. Зараз будзем грэць ручкі каля каміна. Сядаем, грэем ручкі вось так. І падымаемся яшчэ раз. І раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два. Працягваем. І раз, два, тры, чатыры. Яшчэ. Раз, два. Яшчэ два разы. Раз, два, тры, чатыры. Апошні раз. Раз, два. Добра, малайцы. А зараз пакажам, як пар струменіцца знізу наверх і выходзіць праз трубу. Складаем далонькі разам і паказваем. Раз, два, уніз, тры, чатыры. Раз, два, уніз, тры, чатыры. Яшчэ. Раз, два, тры, чатыры. Працягваем. Раз, два, тры, чатыры. Яшчэ. Раз, два, тры, чатыры. Апошні раз. Раз, два, тры, чатыры. Апускаем ручкі, малайцы. Паглядзіце, у Деда Мароза ўжо стаіць навагодняя ёлачка. Давайте пакажам, якія прыгожыя ў яе галінкі. Далонькі да плечыкаў і раскрываем. Раз, два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Працягваем. Раз, два, тры, чатыры. Яшчэ і раз, два, тры, чатыры. Малайцы. Раз, два, тры, чатыры. Апошнія разы. Раз, два, тры, чатыры. Цудоўна, малайцы. Дзед Мароз вельмі рады, што мы заехалі да яго ў госці і зараз будзе раздаваць падарункі. Давайте пакажам, як ён гэта будзе рабіць. Трымаем падарунак і дорым. Раз да сябе, Два, тры, чатыры. Раз, два, тры, чатыры. Працягваем. Раз, два, тры, чатыры. Яшчэ і раз, два, тры, чатыры. Апошнія разы. Раз, два, тры, чатыры. Цудоўна, малайцы. Сябры, вось і скончылася наша казачная падарожжа, а разам з тым і зарадка. Будзем развітвацца. Да сустрэчы! Вы памятаеце, пра што я прасіла? Быць уважлівымі. Вось і адкажыце, на якім вушку быў мой бант у пачатку праграмы? Вось гэта пытанніца. Ну, хто хваліўся, што ён самы назіральны? Я самы разумны. Таму я адкажу на твоё пытанне з дапамогай дэдуктыўнага метаду. Чаго, чаго? Што там за метад? Ду-ду-ду. Ду-ду-ду, а дэдуктыўны. Гэта метад, якім сышчыкі карыстаюцца. Скажы яшчэ, што будзеш глядзець на мяне праз павелічальнае шкло. Калі спатрэбіцца, і пагляджу. Ну, давай. Так я і ведаў. Пра мой прыгожы банцік. Слухай, Ну. у самым пачатку праграмы ён быў Ну, на тым жа самым месцы, што і зараз. правільна. Ну, можаш задаваць наступнае пытанне. На маё наступнае пытанне ты зможаш адказаць, калі уважліва паглядзіш мультфільм. Хе, сябры, і вы таксама уважліва глядзіце. Будзеце мне падказкі даваць. Лесік, ау! Мультфільм скончыўся! А, дзе? Ой, ты ж прасіла уважліва глядзець. Я нават міргнуць баяўся. Ага, баішся маіх пытанняў? Па праўдзе кажучы, баюся. Бойся, бойся, Лесічак. Зараз я закідаю цябе складанымі пытаннямі. Ха-ха. Хе, зараз Лесік глыбока ўдыхне і... Так, адкажы мне, даражэнькі Лесічак, хто запрогся ў плуг у мультфільме «Фама ці Ярома»? Сябры, вы правільны адказ ведаеце? Усе запомнілі, а? Падказак не прымаю. Гавары сам, Лесік. Правільны адказ — Фома. Я малайчына. Лесік самы уважлівы глядач. Усё роўна я пачула мноства падказак. Таму усіх уважлівых гледачоў я запрашаю зараз трошкі пагуляць з самай сапраўднай Снягуркай. О! Здравствуйте, дорогие ребята! Здравствуйте, уважаемые телезрители! Я рада вас всех видеть в таком прекрасном новогоднем настроении и предлагаю немножечко повеселиться. Хотите? Да! Отлично! Какая елочка у нас сегодня красивая! Что за гостья к нам пришла? Запах хвои принесла, а на ней огни, гирлянды. Да чего ж она нарядна! Вместе с нею к нам приходит славный праздник. Новый год! Отлично! Я смотрю, что знаете, какой праздник у нас случился. А елочку наряжали дома? Да, Сами наряжали? да. А я сейчас это и проверю. Мы сейчас с вами сыграем в интересную игру. То, чем елку наряжаем, я детишкам назову. Вы послушайте внимательно и ответьте обязательно. Если говорю вам верно, мне кричите «Да» в ответ. Ну, а если вдруг неверно, говорите слово Нет, «Нет». Итак, что у нас бывает на елочке? Разноцветные хлопушки, да, одеяло и подушки, нет, раскладушки и кроватки. Нет, конечно. Мармеладки, шоколадки, иногда конфетки вешаем на елочку. Да. Так, шарики стеклянные, Да. стулья деревянные, Нет. снежок, как вата белый, падает на елочку. Да. Ранцы и портфели. Нет. Нет, бусы золотистые, Да. звездочки лучистые. Да. Отлично! А теперь, ребята, я проверю, как вы быстро и ловко умеете наряжать новогоднюю елочку. Вот такую вот. Сможете? Да. Посмотрите, сколько у меня игрушек. Вот сколько новогодних игрушек. Давайте наряжать нашу красавицу. Замела метелица город мой, по дорогам стелится пеленой. Нравятся морозы ей еще как, и румянец розовый на щеках. Отлично, молодцы! Посмотрите, как красиво у нас получилось. Давайте поаплодируем друг дружке. Замечательно. А какая у вас самая любимая новогодняя игра, ребята? Снежки. Тогда предлагаю повеселиться. Вот вам, ребята, много-много снежков. Кто попадет ко мне сюда? Давайте. Опа! Молодцы! Так, кто-то попадает, кто-то не совсем. Вот как получается здорово! Ловкие ребята! Ну-ка еще чуть-чуть, еще немножко. Давайте. Так, давай сюда. Последний. Точно последний? Нет. Не последний. Давай еще один, давай еще один. Вот еще чуть-чуть, давай. Оп! Молодцы! Собрали целый мешочек снежков. Очень ловкие ребята. Настроение отличное? Да. Бодрое? Да. Я желаю вам такого же бодрого настроения в наступившем году. И вам, дорогие телезрители, всего наилучшего! Кася! Кася, вяртайся! Ці ты у Снягурачкі запісалася і адправілася на бітву снежкамі? Ой, а можа, у гурбе снегу засела і вярнуцца не можаш? Ой. Кася, спыніся! Я ж пажартаваў. А я не! Калі ты быў уважлівым, мог бы запомніць, што Кася нікуды не знікае, не папярэдзіўшы. Гэта са мной зараз Кася гаворыць, ці яе двайнік. Не двойник, а дзве Касі. А ты, Лесічак, такі неуважлівы, разам гулялі, а ты сваю сяброўку Касечку згубіў. І за гэта трэба мяне снежкамі закідваць. Лесік, твой камп'ютар на цябе вельмі дрэнна ўплывае. Ты зусім перастаў звяртаць на ўсё увагу. Проста я не заўважыў, у які бок ты пабегла. І што? А тое, што я апранула касцюм Снягуркі і паспею яшчэ адзін Новы год сустрэць. Быць такога не можа. Мульціварка нас адправіць у далёкую Канаду. О, можа, атрымаем яшчэ падарункі і ад канадскага дзядулі Мароза. Лесік, можна паглядзець, які ў цябе падарунак ад канадскага дзядулі Мароза. Не, я хачу адкрыць яго. Потым усё акуратна раскласці, інструкцыю прачытаць. А адкуль ты ведаеш, што там будзе інструкцыя? Таму што я марыў атрымаць нешта карыснае і навуковае. Ой, разумнік які, сядзі і чакай, а я свой падарунак пагляджу зараз жа. Ух ты! Што там? А, что там, что там? Вось! Што гэта? Гэта чароўны шар. І думаю, што ён зараз можа выканаць любое маё жаданне. Так, што б такое прыдумаць? А, Кася, а маё выканае? Са сваім пачакай. Я буду загадваць. Кася, Паспяшайся, калі ласка, таму што шар так доўга чакаць не будзе. Я хочу полететь на самую яскравую зорку. Вось гэта падаруначак. Цікава. А ў мяне там што? О, я так і ведаў. Дзядуля Мароз перадаў мне падарунак, пра які я марыў. Гэта тэлескоп і падрабязная інструкцыя да яго. О. Прыём! Прыём! Сябры, вы мяне бачыце? Я адсюль пагляджу, дзе самая вялікая горка, і прылячу туды. Там і сустрэнемся. Кася, Кася, а мы будзем бачыць, дзе ты прылятаеш? Будзеце! Галоўнае, апранайцеся цяплей і вялікай кампаніяй выходзьце гуляць. Павесялімся! А каго мы не сустрэнем на горцы, давайте дамаўляцца пра сустрэчу заўтра зранку. У нашым добраранку! А для добрага настрою музычны мультфільм.